Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У жніўні завяршае сваю працу ў Беларусі кіраўніца прадстаўніцтва Еўрапейскага саюза ў Беларусі Андрэа Віктарын. Спадарня Віктарын прыехала ў Беларусь і пачала працу ў прадстаўніцтве ў 2015 годзе. Што зроблена з таго часу, як наладзіліся адносіны паміж Еўрапейскім саюзам і Беларусю, а што, можа быць, не зроблена было з запланаванага, мы сёння і даведаемся ад госці майго эфіру, а гэта спадарыня Андрэа Віктарын. Добрый дзень. Добрый день. Спадарыня Андрэя, я ведаю, я ўжо сказаў, што ў 2015 годзе вы прыехалі, узначалілі кіраўніцтва. Тады у нас, прынамсі, было такое адчуванне, што вельмі хутка пацяплеюць адносіны Беларусі і Еўрасаюза. А вы дасведчаны дыпламат. У вас было такое прачуванне, што хутка атрымаецца наладзіць стасункі? In 2015, when you arrived, we all had the feeling that there would be a very quick warming up of the relations between the EU and Belarus. How about you, as an experienced diplomat? Did you have the same feeling back then? Yes, I definitely thought that we could start a new chapter of our relations. It became possible with the release of the political prisoners. And I think over the last year we made many progress together. And we achieved a lot. First of all, we achieved to have an open, constructive dialogue. And this is the most important thing, to listen to each other, to understand each other's arguments, and then find common solutions. Так, мне падавалася, што мы можам адкрыць новую главу ў нашых адносінах. І гэта стала магчымым дзякуючы таму, што былі адпушчаныя на волю палітычныя зняволеныя. І мне здаецца, за апошнія гады нам удалося дасягнуць значнага прагрэсу. Найважнейшае, што мы зрабілі, это усталявалі адкрыты і канструктыўны дыялог. Найважней навучыцца размаўляць адкрыта і канструктыўна і чуць аргументы адзін аднаго, каб рабіць агульную справу. Тым не менш, нашы чаканні крыху не спраўдзіліся. Ўсё ж такі так вельмі павольна і марудна налажваюцца адносіны з Еўрапейскім саюзам у Беларусі. Як вы думаеце, чаму? Чым прычына? Хто недапрацоўвае? Вы недапрацоўваеце, ці тут нашы чыноўнікі насцярожана да вашых ініцыятыў ставяцца? Nevertheless, our expectations were not fully justified, and it has seemed that the relations between the EU and Belarus have developed very, very, very slowly. Who's to blame for this? Do you think it's you underperforming, or maybe the Belarusian officials are too cautious toward the initiatives that you have put forward? It is always, either you see the glass half full or half empty. That is the question of perspective. I think if you start, and there I think we agreed, both all colleagues in Brussels, but also here my partners in the authorities, that we have to go step by step. And let's say, the moment you have realistic expectations and you see how you can open up cooperation, I think it was a success. Sometimes, but this is not special for Belarus, take longer than you expect. If ever you have anything to negotiate, there can come up a problem and you have to solve this problem. And this, I think, for example, with the visa facilitation agreement, we managed. We finalized the text, and I'm really looking forward that it can be signed in autumn. Тут питання того, ці ви бачите шклянку як паўпустую, ці як напалову напоўнену. Це питання кропкі гледжання. Насамрэч, і мае калегі ў Брюсселі і мае суразмоўцы у беларускіх ведомствах, у Беларусі пагаджаліся з тым, што трэба рэалістычна глядзець на рэчы і планаваць рэалістычна.
наше супрацоўніцтва. Часам бывае так, і это не толькі ў выпадку Беларусі, што больш, чым хочацца, больш, чым ты планаваў, ідзе часу на тое, каб пра нешта дамовіцца. Узнікае нейкая праблема, яна патрабуе дадатковы час для свайго вырашэння. Як это было, напрыклад, у выпадку з пагадненнем пра спрашчэнне візавага рэжыму, пагадненнямі пра спрашчэнне візавага рэжыму і рэадмісію. Ну, урэшце нам удалося пагадзіцца па тэксце гэтага пагаднення. Я спадзяюся, што хутка мы можам закончыць гэтыя працэдуры. Гэта любімае пытанне зараз ва ўсіх журналістаў, калі яны размаўляюць альбо з вамі, альбо з міністрам замежных спраў Беларусі Макеем. Так паспеем мы ці не паспеем атрымаць візы па 35 еўра, пакуль Еўрасаюз не падвысіць кошты да 80. Вы сказалі, што паспеем. Що ж такі, а прагнозы застаюцца тыя ж самыя? Паспеем? Што засталося зрабіць? За кім зараз хто павінен зрабіць якія крокі? Of course, it's everybody's favorite question now. Whether the journalists talk to you or to the Foreign Minister Mackay, they will always ask, will we manage to put the agreements into force before the visa fee goes up to 80 euros or not? You said earlier that we will, but what's holding things up now? What are the next steps the sides are supposed to be taking? I think the moment you have finalized the text of an agreement, you always have on the side of the host state, but also on the side of the European Union, we have to finalize certain procedures. And this is going on now. And then simply, and this will be no longer me, but it will be my successor and the institutions in Brussels. We have, together with the Foreign Ministry, we have to agree on a place and a date, but these are technical things. There is a clear priority both on the side of the European External Action Service and the Commission, as well as on the side of the Foreign Ministry, that we sign this autumn. Калі тэкст пагаднення узгоднены, то і трэція краіны, Еўрапейскі Саюз, павінны правесці свае ўнутраныя працэдуры, і гэтыя ўнутраныя працэдуры ўжо праводзяцца. І гэта ўжо будзе задача майго пераемніка закончыць тэхнічныя аспекты ўзгаднення месца і даты падпісання. Я вас магу запэўніць, што это вельмі выразны прыярытэт для Еўрапейскай службы знешніх дзеянняў і для беларускага боку зрабіць это восенню гэтага года. Ну і спадар Макей спадзяецца, што восенню атрымаецца. Ну, як вы думаеце, а не могуць узнікнуць нейкія нечаканыя перашкоды? Таму што ў нас было ўжо так, што здаецца, зараз падпішуць, і потым раз нам кажуць, што тут узніклі пэўныя пытанні невырашаныя, якія ніяк не могуць вырашыцца. The foreign minister also said he hopes the agreements will be signed this fall. Do you think it'll happen for sure? No obstacle will come up? Because we've had it so many times before where everybody was sure it was going to be finalized and then some problem arose and it took some additional time to sort out. Well, like with the doctor, you never can say that everything is without problems. But I'm really confident that we sign it. As I said, it is our interest on the side of the European Union. And you see, we also have a situation where there will be the end of this commission in November. So there is an utmost interest on the side of the European Union that we finalize this procedure under the old commission, because these were the colleagues who were really negotiating all the time, and we want to see together the success, because what we want to do, we want to increase the mobility for Belarusian people, and we want to give them the opportunity to travel in Europe, to make their experience. So this is really a genius interest of all the colleagues in Brussels. Ну, тут я буду як доктор, ніколі не даш 100% гарантыю станоўчага выніку. Канешне, я толькі магу вас запэўніць, што
Еўрапейскі бок шчыра зацікаўлены ў тым, каб это адбылося як мага хутчэй, таму што цяперашні склад еўрапейскай камісіі заканчвае сваю працу ў лістападзе. Канешне, калегі, якія сыходзяць у лістападзе, шмат уклалі сілы і энергію ў тое, каб гэтыя пагадненні былі заключаныя. Таму яны зробяць усё магчымае, каб это здарылася яшчэ у іх кадэнцыю, таму што нам всім хочацца, каб беларусы маглі больш падарожнічаць у Еўрапейскі Саюз, у краіны Еўрапейскага Саюзу і атрымліваць свой асабісты досвед. And I will sit in another country and drink a glass of champagne, wine or cognac on the success that is completed. А я ўжо буду ў іншай краіне і падыму за гэта фужар шампанскага віна ці кухаль піва за то, што гэта все-таки завершаная справа наша агульная. Ну, паколькі спадарыня Віктарыны едзе і будзе ўзначальваць прадстаўніцтва ЕС у Арменіі, то хутчэй за ўсё падымеце чарачку добрага каньяку. It'll probably be cognac since you will be doing this in Armenia. Калі мы ўжо загаварылі пра дакументы, якія так яшчэ не падпісаныя, вось буквально на мінулым тыдні Владзімір Макей падчас сустрэчы са сваім калегам, міністрам замежных спраў Латвіі, сярод іншага сказаў, што мы прыспеў час ужо падумаць, каб паміж Беларусю і Еўрасаюзам быў падпісаная базавая дамоўленасць. Да, мы гэтага чакаем. Адзіная краіна, якая не падпісала той базавыя дамоўленасці Еўрасаюзам. Што перашкаджае? Вот можам, скажем, заўтра сесці і пачаць складаць той базавую дамоўленасць, ці ўсё ж такі нешта павінна яшчэ вырашыцца? Since we're on the subject of documents still to be signed, recently the foreign minister talked to his Latvian counterpart and said that it's really high time for the EU and Belarus to negotiate and sign a framework agreement. And Belarus is the only country that doesn't have such a framework for relations with the European Union. What's in the way? Is it possible to sit down tomorrow and start working on an agreement like that, or something else needs to happen? Also, the European Union always has procedures, and one of the procedures is that we need to get a mandate. And I think we should take the first step. We should finalize the partnership priorities. I think, again, there is an interest on both sides, and there is a willingness that we try to overcome the last open questions. This would be step one. And then I think let the new commission come in. And again, we need the mandate, and this is given by the council. That means that 28 member states have to agree on this. So I think in general we are open, but we have to go step by step. У Еўрапейскага Саюза на кожны выпадак ёсць працэдура, і тут працэдура такая, што для пачатку перамоваў неабходны мандат на вядзенне такіх перамоваў. Я думаю, нам трэба перш за ўсё закончыць узгадненне прыярытэтаў партнёрства гэтага дакумента. І з абодвух бакоў, з боку ЕС і з боку Беларусі, ёсць вялікая цікавасць і гатоўнасць да таго, каб апошнія перашкоды былі знятыя на шляху да ўзгаднення прыярытэтаў партнёрства. Гэта крок нумар 1. І потым ужо у нас будзе новы склад камісіі, і мандат будзе выдадзены Саветам Еўрапейскага Саюза, то бок усе 28 краін ЕС павінны пагадзіцца выдаць мандат на вядзенне такіх перамоваў пра заключэнне рамачнага пагаднення. And naturally, this is a decision of the Belarusian side and the Belarusian leadership, but there are certain steps that could be taken that would perhaps make the process a little bit faster. And this is one of the ideas we explained several times. For the European Union, death penalty is really a problem. We don't think it is a good thing. We don't think it is a deterrent. We think there are other ways to treat this. So I think one of the options, but again, it is the decision of the Belarusian government, would be to introduce a moratorium, and this would really promote, let's say, positive reactions from many member states. Это, конечно,
Трэба, каб было рашэнне беларускага кіраўніцтва Беларусі. Но ёсць некаторыя крокі, якія маглі б паскорыць працэсы прыняцця рашэння ў гэтым накірунку. Адна з опцый было б увядзенне мараторыя на смяротнае пакаранне. Еўрапейскі саюз бачыць прымяненне смяротнага пакарання як праблему. Мы лічым, што смяротнае пакаранне не стрымлівае злачыннасць, ёсць іншыя спосабы спраўляцца з праблемамі, з якімі заклікана спраўляцца прымяненне смяротнага пакарання ў Беларусі. Это адзін з варыянтаў, і, на маю думку, увядзенне мараторыя спрыяла б таму, каб многія краіны ЕС праяўлялі вялікую гатоўнасць да таго, каб паскорыць пачатак перамоваў пра рамачнае пагадненне. Апошнія гады пра пытанне смяротнага пакарання ў Беларусі гаворыцца ў нас шмат. Праводзяцца круглыя сталы. Великабрытанія вельмі лабіруе разгляд гэтага пытання. У палаце прадстаўнікоў адмысловая камісія ўжо шмат гадоў працуе. Нібыта тэма абмяркоўваецца на самым версе. Але ці бачыце вы, як вопытным вокам сваім, гэта тое, што ўлады беларускія абмяркоўваюць гэта пытанне, яны проста хочуць забалтаць яго, ці ўсё ж такі сапраўды яны рухаюцца наперад да разумення, што трэба адмяняць? There's been so much going on, all sorts of round tables on the issue of the death penalty. The UK has been very active in raising this issue in the regions, and the National Assembly has had this commission for a number of years on the death penalty. To you personally, does it seem like the authorities are allowing this and going ahead with all these discussions just to talk around the issue, or do you think there has been some progress in the way they view the situation? Also definitely I would say that some of my partners also in the National Assembly, they have changed their position, or they are open. In the end, and this shows the experience in many European countries, whether you start Ireland and end up in Spain or Portugal, you will see it is a question that has to be decided politically. And this is the question of a political will. I don't think, and this is also our European experience, if you ask the people, you can see that many of them in Belarus do not know about it. And sometimes also in our countries, you will have, you see calls that we should reintroduce it. Fortunately enough, in the European Union, none of our member states considers this as an option. Мне падаецца, што многія мае суразмоўцы ў нацыянальным сходзе ці памянялі сваю пазіцыю, ці зрабіліся больш адкрытымі да ўспрымання аргументацыі супраць прымянення смяротнага пакарання. Але ў любым выпадку і досвед шмат якіх з краін Еўрапейскага Саюза это паказвае, адмена смяротнага пакарання это часцей за ўсё палітычнае рашэнне і пытанне палітычнай волі. Мы можам прыводзіць прыклады Ірландыі, Іспаніі ці Партугаліі ці іншых краін. У Беларусі, наколькі я разумею, многія людзі нават не ведаюць, што смяротнае пакаранне ў краіне прымяняецца. І у краінах ЕС нават бываюць заклікі да таго, каб зноў было введзена смяротнае пакаранне, але, на шчасце, ні в однай краіне ЕС это не разглядаецца, такая магчымасць не разглядаецца на палітычным узроўні. Але не толькі смяротнае пакаранне, тут ёсць такая перашкода. Я так разумею, што для таго, каб спачатку, як вы сказалі, падпісаць прыярытэты партнёрства, а іх не падпісваюць, і ў нашым МЗС нават вельмі сумняваюцца, што атрымаецца падпісаць, таму што ёсць пазіцыя Літвы, якая супраць астравецкай атамнай станцыі. Атрымліваецца, што не падпішам прыярытэты партнёрства, Літва не дасць згоду на мандат на правядзенне перамоваў базавай дамоўленасці. Ну і гэтак далей адно за другое чапляецца, і тэма базавай дамоўленасці адкладаецца на далёкі невызначаны час.
The death penalty isn't the only obstacle, is it? Because as you said, first one needs to sign the partnership priorities, and the foreign ministry seems pessimistic about the prospects of partnership priorities in general. They say it's the position of Lithuania that stands in the way because they disagree or they object to the nuclear power plant. So it seems that as long as there are no partnership priorities, with Lithuania's objections, Lithuania will not agree to approve the mandate for negotiating a framework agreement, and this puts us off indefinitely in terms of these negotiations. Is that true? Also diplomats tend to be optimistic, and I'm always believing that there is a possibility to negotiate. I have to say, and this is, I have to correct this, nuclear safety is of utmost importance for the European Union. Also to make it sure that also the European institutions, we care about nuclear safety within our countries, but also in our environment. Дыпламаты схільныя быць аптымістамі хутчэй, чым песімістамі. Мне заўсёды здаецца, што трэба абавязкова пра ўсё весці перамовы, пра любое пытанне. Тут трэба ўдакладніць. Ядерная бяспека – это пытанне надзвычайнай важнасці. У тым ліку і для Еўрапейскага Саюза это тычыцца ядернай бяспекі як унутры ЕС, унутры краіны ЕС, так і за межамі Еўрапейскага Саюза. And there we are really in a dialogue. I think there is one important, first of all, we recognize that Belarus agreed to have the peer review done by the European Union on a voluntary basis. This was positive. There were recommendations which came out last year in July. And there was an understanding that Belarus will set up a national action plan on the implementation of the recommendations that came out of this peer review. And now we are waiting to see the result of this national action plan. I think this will be, again, a step forward. And this will give us a new impetus. So I believe that we are decided that we want to have better relations with Belarus, and the European institutions will continue to discuss this and also openly discuss questions when we still have certain things to consider and where we want to see a certain progress. So just to make it sure, if we see the National Action Plan, this will be the next important step forward. So I don't think that you are stuck in this situation forever. I think there is willingness on both sides to make progress, but we have to discuss this. У гэтым кантэксце трэба памятаць, што Беларусь пагадзілася добраахвотна на партнёрскую ацэнку стрэс-тэстаў на сваёй атамнай станцыі. Это быў станоўчы крок. І у мінулым ліпені эксперты, якія ўдзельнічалі ў гэтай партнёрскай ацэнцы, далі свае рэкамендацыі. І далейшы крок наступны. Беларусь павінна апублікаваць, перадаць свой нацыянальны план дзеянняў па выкананні гэтых рэкамендацый партнёрскай ацэнкі. І гэта было б сапраўды крокам наперад і дало б новы імпульс нашым перамовам. І дазволіла б будаваць адносіны далей. І адначасова Еўрапейскі Саюз, інстытуты Еўрапейскага Саюзу будуць працягваць і гэты аспект, і іншыя аспекты нашых адносінаў, якія, на наш погляд, гэтага патрабуюць. Яшчэ раз падкрэслю, што нацыянальны план дзеянняў па выкананні рэкамендацый партнёрскай ацэнкі быў бы важным новым крокам на гэтым шляху. Таму не, я не пагаджаюся, што тут нейкая такая сітуацыя ў тупіку, што вы загразлі і не можаце рухацца далей у гэтых перамовах.
Я вярнуся да тэмы ўзаемаадносінаў Беларусі і ЕС. Александр Лукашенко на мінулым тыдні вас прымаў, так развітваўся з вами, і сярод іншага ён сказаў, што за апошнія гады ўзаемаадносіны Беларусі і Еўрапейскага Саюза развіваліся найбольш эфектыўна. Тым не менш, шмат такія эксперты вот в эфіры Еўрарадыё, той жа Мільянцоў, Прыгерман, яны казалі, што адносіны нашы вот нібыта дайшлі да нейкай вот мяжы і далей не могуць ісці, вот топчымся на месцы. Вот як вы ацэньваеце, ўсё ж такі топчымся на месцы апошнія гады ці развіваемся найбольш эфектыўна, як кажа Лукашенко? Last week, the head of state received you. This was a farewell meeting, and he said that he believes over the past several years, relations between the EU and Belarus have developed most effectively. But at the same time, experts coming to speak to the European radio, like Mylyantsov and Preygerman and others, seem to believe that the relations have reached their limit, their ceiling, so to speak. And now we're just shuffling around and not going anywhere. Would you agree with the head of state or with the experts? What's your view? Are we moving anywhere? I think we are moving in the right direction. And I don't think that there is a ceiling. Also, I know that I have read these reports, but I don't agree. There are from time to time, but this is a normal procedure in diplomatic relations. There are obstacles which you have to overcome. And naturally, the European Union also has interests, and we said that we would like to see tangible steps taken by Belarus in the field of rule of law, democracy and human rights, and this will be key for the further development. And in the same time, I see progress. And I really highly appreciate, for example, that we could open certain formats like the coordination group, like the human rights dialogue, to civil society. I think this is an enormous progress. So it is, again, it is a question how you evaluate the situation. There are always possibilities to improve, but you also have to recognize the success that we could achieve in certain areas. Мне здається, ми все-таки рухаємося в правильному накерунку. Я, звісно, читаю і слухаю всі ті міркування, про які ви кажете. Мені здається, ніякої такої столі, якої ми не можемо переодоліти, нема. Безумовно, час від часу виникають перешкоди, це абсолютно нормально у дипломатичних перемовах, у дипломатичному процесі, які ми мусимо переодолювати. И Европейский Союз постоянно повторяє, що хотів би бачити адчувальныя крокі у сітуацыі, у паляпшэнні сітуацыі совершенствам права, дэмакратыі і правамі чалавека у Беларусі. У той жа час нельга не заўважыць, што прагрэсу мы ўсё ж такі дасягаем. І ў тых фарматах супрацоўніцтва, якія паміж намі ёсць, і ў фармаце каардынацыйнай групы, і ў фармаце дыялогу па правах чалавека, нам удаецца выкарыстоўваць патэнцыял грамадзянскай супольнасці і прыцягваць грамадзянскую супольнасць да ўдзелу ў абмеркаванні перспектыў нашых адносінаў. І мне здаецца, это важны крок наперад і праява поспеху своеасаблівая. Таму, зноў жа, тут як на гэта паглядзець, заўсёды будуць нейкія рэчы, якія хацелася б, каб адбываліся хутчэй, лепш, больш эфектыўна. Але, з іншага боку, нельга ж і не заўважаць, што ўсё-такі нейкі рух наперад ёсць. Дарэчы, вот цікава, за тыя 3 гады, што вы тут адпрацавалі, вот у сітуацыі з правамі чалавека, са свабодай слова, у астатніх вот дэмакратычных каштоўнасцях, вы заўважылі якія-небудзь змены? Адбылося што такое пазітыўнае ў Беларусі в этом дачыненні? When you speak of the situation in the field of rule of law, democracy, human rights, press freedom, have you noticed any positive, any progress over the 4 years, any change for the better? Yes, I see progress. I see positive steps. It starts if I see that certain organization could be registered. This I see as a progress. If you see a certain change of certain legislation, there is
progress in the right direction. However, it is always a question of implementation of certain laws. And there, I think, step by step and situation by situation, you have to judge it. For me, I think the freedom of media, the freedom of assembly is very important. And yes, sometimes we raise our voice to say, give the people these opportunities. What I see is a progress as such that we are no longer in a mode of criticizing each other's, but today we are sitting together. And when I just remember the last human rights dialogue, there was an understanding. And it is also, the European Union doesn't want to say everything is perfect in our countries. But you have to make progress. And in order to make progress, you have to see the deficits. This is much more constructive today than it was 4 years ago. And these are positive signs. There are other things where I would like to see more progress. But again, you need to have the patience, you have to keep in dialogue, and you have to raise the questions that are important again and again. Насамрэч так, я бачу станоўчыя прыкметы, станоўчыя крокі. Напрыклад, у тым, што некаторыя арганізацыі грамадзянскай супольнасці здолелі атрымаць рэгістрацыю, ці адбыліся некаторыя змены на заканадаўчым узроўні, якія рэгулююць тыя свабоды, пра якія вы гаварылі. Але тут, канешне, трэба вельмі уважліва сачыць за кожнай сітуацыі, у кожнай сферы, за кожным выпадкам, таму што шмат што залежыць ад таго, як гэтыя нормы і правілы будуць выконвацца на практыцы. З майго пункту гледжання, медыйная свабода, свабода СМІ і свабода сходаў надзвычай важная, і час ад часу еўрапейскія інстытуты ўздымаюць свой голас у абарону тых, каму, на наш погляд, не даюць магчымасці выказвацца ці удзельнічаць у грамадскім жыцці належным чынам. Мне здаецца, прыкмету пазітыўных зменаў можна бачыць у тым, што мы пазбегаем рэжыму крытыкі зараз часцей і садзімся за адзін стол і значна больш, чым раней, канструктыўна размаўляем пра тыя праблемы, якія застаюцца. Насамрэч, на апошняй сустрэчы ў рамках дыялогу па правах чалавека у мяне было адчуванне, што мы адзін аднаго чуем. Мы не кажам пра тое, што ў краінах ёсць ідэальная сітуацыя ва ўсіх сферах, і мы можам адзін аднаго выслухоўваць вельмі уважліва. Каб дасягаць якога-кольвек прагрэсу, якой бы то не было сферы, мы павінны бачыць, чаго нам не хапае, у чым недахопы, і гаварыць пра гэта чэсна і адкрыта. Мне здаецца, нам удаецца абмяркоўваць гэтыя пытанні канструктыўна. У гэтым мы бачым прыкметы станоўчага развіцця сітуацыі. Зноў ж такі, заўсёды вельмі хочацца бачыць, каб іх было больш, каб мы маглі хутчэй все-таки мяняць сітуацыю да лепшага. We accept that perhaps sometimes we have a different view. I saw the Minister Mackay mentioned it again, that the European Union is only paying attention to political and civil rights, and that we ignore the economic, social and cultural rights. And there I think this is not true. We are convinced that you have to cope with all human rights. We are paying great attention to economic rights because this is exactly the sphere where we offer assistance and cooperation. And we are also following very closely social rights. This means the European Union stands for inclusion, gender equality, and there we offer a cooperation. And I think this is very important. And for the European Union, the question of sustainable development goals is also very important. But again, they touch political rights, economic rights, and cultural rights. So it is, you always have to think it together.
Але гэта, канешне, не значыць, што мы ва ўсім пагаджаемся. У нас ёсць адрозненні ў меркаваннях. Недаўна міністр Маккей сказаў, што ЕС толькі звяртае ўвагу на палітычныя правы і не столькі ўвагі на эканамічныя, сацыяльныя, культурныя правы, як Беларусь хацела б. На наш погляд, это не так. Мы надзяляем вельмі шмат увагі эканамічным, і культурным, і сацыяльным правам, таму што мы лічым, што і палітычныя, грамадзянскія, эканамічныя, сацыяльныя, культурныя правы адзін ад аднаго неад'емныя і ўзаемазалежныя. І эканамічныя правы — это якраз та сфера, у якую мы укладаем нашы намаганні, калі распрацоўваем праграмы супрацоўніцтва з Беларусю. Сацыяльныя правы, зноў-такі, это вялікая для нас, вялікай важнасці для нас сфера. Менавіта там мы гаворым пра інклюзіўнасць, пра гендерную роўнасць. Таксама пра мэтаўстойлівага развіцця, якія так важныя, настолькі важныя для беларускага боку. Але зноў-такі мэтаўстойлівага развіцця узаемна звязаныя. Там нельга адасобіць палітычныя, грамадзянскія правы ад эканамічных, культурных і сацыяльных. Я яшчэ шмат пытанняў такіх і культурных, і эканамічных, і палітычных задаў. На жаль, трэба завяршаць, таму, можа быць, крыху пра вас. Вот у Беларусі засталіся ў вас любімыя месцы, з якімі вот шкода расставацца, любімыя, можа быць, сябры, якіх пакідаеце, ці ад'язджаеце ад нас з такой вот радасцю. Нарэшце я пазбавілася ад гэтай вот... I have so many questions that I would like to ask, but we're really running out of time. So let's move to a couple of personal questions. Are you leaving behind anything you'll miss, like places or friends, or are you simply happy to pick yourself up and go and finally get rid of all this? No, I will definitely miss the people. I will miss my friends. I will miss a certain terrace in a small dacha in a small village, looking over the river Neyman. I will miss my walks in the forest. I will miss the fashion market. I will miss the Kastrichnitsky street and this vibrant young area. There is a lot I will miss, yes. Я буду вельмі сумаваць і па людзях, і па сябрах, і па адной верандзе ў адной маленькай вёсачцы над Нёманам, і па прагулках у лесе, і фэшн-маркетам не будзе не хапаць, і Кастрычніцкай. Насамрэч, цяжка пералічыць, вельмі шмат чаго будзе не хапаць. Дарэчы, вот цікава, шмат журналістаў і экспертаў, якія замежных, якія сустракаліся з Лукашэнкам, з'язджалі пасля сустрэчы з ім такія зачараваныя. Вот прыязджалі, як да апошняга дыктатара Еўропы, з'язджалі і казалі, такі ўжо ж такі маладзец. Вас зачараваў Лукашенко ці не? A lot of journalists and experts come to see Alexander Lukashenko as the last dictator of Europe, and then they leave him absolutely charmed and they say, but he says the right things and he does the right things. Were you charmed? I think we had a good understanding. You see, I don't like stereotypes. This is not helpful. Also, this was an old saying, this last dictator in Europe. I don't think it brings us any further. What I want to do is to convince that it is worthwhile that we work together and perhaps open a view. I'm very proud that we had a lot of high-ranking visits, and this gives the opportunity to continue a dialogue, and this is important for me. Мне здаецца, мы зразумелі адзін аднаго. Я не люблю стэрэатыпы і клішэ. Мне здаецца, што это клішэ пра апошнюю дыктатуру ў Еўропе занадта старое, каб дапамагаць камусьці ці чамусьці, но ніяк не дапамагае нам рухацца наперад. Я рада, што атрымалася арганізаваць шмат візітаў высокага ўзроўню паміж Еўрапейскім Саюзам і Беларусю. Мне здаецца, што это ўвага дапамагае нам працаваць больш актыўна і дасягаць станоўчых вынікаў у будучыні. Ну і на заканчэнне. Вы склалі ўжо такі шэраг парад свайму пераемніку. Так вот, туды не хадзі, там, з тым не выпівай, гэтаму гэта вот не кажы, а ўвогуле зрабі гэта, гэта і гэта. And finally, have you already put together a to-do list and not to-do list for your successor? Like, go here, don't go there, don't drink with this fellow, or say this to
him or don't say this to her, and finally do this and that. That's not the way we work. I will give him certain advice and experience, but you see, you will get the most experienced person because for 5 years he was dealing with Belarus. He knows a lot of people in this country and they know him. So I think he is adult. He knows with whom to drink and to go. And my advice is open your eyes, go into the country, talk to the people and see the variety. And I'm convinced he is doing this without a further explanation from my side. Не, мы трохи не так все-таки працуем. Я, безумоўна, пакіну і парады, і падзялюся досведам, але трэба разумець, што вы атрымліваеце замест мяне вельмі дасведчанага чалавека. Ён 5 гадоў прысвяціў супрацоўніцтву, у тым ліку і з Беларусю. Ён шмат каго ведае ў вашай краіне і сочыць за развіццём падзей вельмі даўно. Это дарослы чалавек, і ніякіх асаблівых парадаў яму не трэба, каб ведаць, з кім можна выпіваць і што. Я толькі агульна вельмі параю, каб ён вандраваў і слухаў людзей, і ўспрымаў Беларусь ва ўсёй яе разнастайнасці. Это все, што я вам скажу. Ну, а мы пожадаем поспеху спадарання Віктарын на новым месцы працы ў Арменіі. Мы таксама будзем сумаваць. Дзякуй вялікі. Кіраўнік прадстаўніцтва Еўрапейскага Саюза ў Беларусі Андрэа Віктарын яшчэ тут, яшчэ месяц будзе з намі. Дзякуй вялікі за тое, што былі ў нас в эфіры. З вами працаваў Зміцер Лукашук. У 16:05 у нас у эфіры Ганна Севярынец. Прагаворым пра праблемы, якія існуюць у нашай сістэме адукацыі.